Вітаю сябры, вы на канале Відзік, каля мікрафона Руді, значыць час для гульнявых навін. У чацвер выйшла кааператыўная прыгода Split Fiction, пра якую журналісты пакінулі амаль выключна хвалебныя водгукі. Также пад уражаннем засталіся крытыкі і ад будучай французскай ролевай гульні Clay Obscure Expedition 33. А таксама ў відэа вы ўбачыце вяртанне легенды Tony Hawk Pro Skater. Перад пачаткам навін праверце падпіску на канал, ці націснулі на лайк, ну і вядома, абавязкова даглядзіце ролик до конца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. За пару дзён да сусветнай прэм'еры 6 сакавіка ў чацвер былі зняты ўсе абмежаванні на публікацыю фінальных аглядаў ад прэсы да новай кааператыўнай прыгоды Split Fiction. Мяркуючы па першых ацэнках, большасць журналістаў засталіся вельмі задаволены свежым тварэннем распрацоўшчыка вядомай It Takes Two. На момант стварэння відэа за пару гадзін да рэліза ў гульні было 90 балаў на OpenCritic. Найбольшай пахвалы заслугоўвае геймплей, які застаецца займальным на працягу ўсяго праходжання, дзякуючы пастаяннаму з'яўленню новых механік. Нешматлікая крытыка прыпадае на сюжэт, па словах журналістаў, ён занадта клішаваны і саступае ў плане эмоцый папярэдняму тварэнню студыі, пераможцу ў номінацыі гульня года ў 2021 на Game Awards It Takes Two. Асобна некаторым не хапіла сапраўды свежых ідэй, бо па вялікім рахунку Split Fiction можна назваць лагічным развіццём мінулага хіта. Журналісты высока ацанілі ўзаемаадносіны паміж галоўнымі гераінямі, пісьменніцамі Майі і Зоі. Іх выдатна агучылі, за кошт чаго прыгода адчуваецца жывой і запамінальнай. Цытата журналіста IGN. Гэта гульня сапраўднае мастацтва і захапляльная кааператыўная прыгода, якая пераходзіць ад аднаго жанру да другога, як на амерыканскіх горках. Гэта калейдаскоп геймплейных ідэй і стыляў, якія звычайна змяняюць адзін аднаго так жа хутка, як і з'яўляюцца. Дзякуючы гэтаму гульня застаецца неймаверна свежай на працягу ўсіх 14 гадзін. Канец цытаты. А вось меркаванне аўтара, які паставіў гульні 7 з 10. Цытата. У шмат чым Split Fiction з'яўляецца духоўным спадчыннікам It Takes Two. Яна мае ідэнтычны гульнявы працэс і сюжэтную структуру, а таксама адпавядае традыцыям кааператыўных механік і геймплея ад Hazelight. Яна карацей, але даражэй, і хоць ёй, магчыма, не хапае арыгінальнасці і разнастайнасці It Takes Two, яна ўсё роўна стварае займальны і захапляльны досвед для абодвух гульцоў. Канец цытаты. Split Fiction выйшла 6 сакавіка на ПК і кансолях, мае паміжплатформенную падтрымку і, што немалаважна, запрашэнне сябра. То бок для двух геймераў дастаткова мець толькі адну копію гульні. На жаль, у Беларусі недаступна, іншыя рэгіёны 50 еўра, 220 злотых і 1300 грыўняў. Заходнія выданні таксама апублікавалі фінальныя папярэднія агляды Clay Obscure Expedition 33, ролевай гульні ад французскай студыі Soundfall Interactive, якая выйдзе ажно 24 красавіка. Аглядальнікі сышліся ў меркаванні, што гульня моментальна чапляе і трымае ў напрузе. Яна распавядае змрочную арыгінальную гісторыю пра тое, як група асуджаных на смерць герояў адпраўляецца ў апошнюю экспедыцыю, каб паспрабаваць забіць мастачку. Тая чараўніца кожны год малюе на сваім праклятым маналіце лік, пасля чаго ўсе людзі гэтага ўзросту ператвараюцца на дым і знікаюць. Распрацоўшчыкам атрымалася сфармаваць атмасферу пагібелі, якая бесперапынна насоўваецца. Падчас праходжання гульцы змогуць знайсці дзённікі папярэдніх атрадаў, напрыклад, ажно 84-й экспедыцыі, што падкрэслівае безнадзейнасць сітуацыі. Аглядальнікі пахвалілі тое, як прапісаны персанажы. Яны адчуваюцца жывымі, паколькі перажываюць і баяцца смерці. Героі раскрываюцца ў дыялогах, якія часам аказваюцца вельмі эмацыйнымі. Усе персанажы ў гульні дарослыя людзі са сваімі траўмамі, якія сутыкаюцца з пачуццём віны і складаным маральным выбарам. Баявая сістэма ў гульні пакрокавая, але з дынамічнымі элементамі. Гульцы павінны выкарыстоўваць блізкія ўдары для генерацыі пунктаў дзеяння, а пасля расходваць іх на далёкія атакі і здольнасці, якія адрозніваюцца ў залежнасці ад персанажа і экіпіроўкі. Ад удараў праціўнікаў можна ўхіляцца і ўнікаць іх, а таксама парыраваць. Журналістам спадабалася такая сістэма, паколькі бітвы становяцца больш напружанымі і інтэрактыўнымі. Аўтар выдання Eurogamer застаўся пад вялікім уражаннем ад баявой сістэмы. Паводле яго слоў, дынаміка, тактычная глыбіня і відовішчнасць зрабілі кожны бой запамінальным. Лакацыі ў Clay Obscure Expedition 33 лінейныя, але прасторныя, з адгалінаваннямі, сакрэтамі і ўтоенымі ворагамі. Мяркуючы па ўсім, распрацоўшчыкі натхняліся Final Fantasy X. Аглядальнікі
крытыкі пахвалілі гульню за выдатны дызель-панк, лакацыі разнастайныя і старанна прапрацаваны. Іх цікава разглядаць. Музыка і кат-сцэны выдатна дапаўняюць змрочную атмасферу. Адна з галоўных прэтэнзій журналістаў – адсутнасць міні-карты. З-за гэтага даследаванне робіцца нудным, паколькі арыенціраў мала і бязмэтна блукаць па свеце бывае сумна. З прадукцыйнасцю у папярэдняй версіі праблем не было, але аўтар выдання Eurogamer паскардзіўся на празмернае размыццё ў руху. Магчыма, у рэлізнай зборцы гэты недахоп ліквідуюць. У выніку аглядальнікам вельмі спадабалася папярэдняя версія гульні. Па іх словах, Clay Obscure Expedition 33 мае вялікі патэнцыял дзякуючы выдатнай баявой сістэме, інтрыгуючаму сюжэту і цудоўнаму візуальнаму стылю. Рэліз адбудзецца 24 красавіка на ПК-кансолях. Гульня выйдзе ў Game Pass з першага дня, у тым ліку ў Беларусі. 4 сакавіка выйшаў Knights in Tight Spaces. Гэты тактычны рогалік з элементамі картачных гульняў пераносіць геймера ў сярэдневяковае фэнтэзі. Пры гэтым ядро геймплея засталося нязменным – бітвы ў абмежаванай прасторы. На момант монтажу відэа яно мае 77 балаў на OpenCritic. Па меркаванні журналістаў, тут ёсць тактычная глыбіня, разнастайнасць класаў і цікавы геймплей, але пры гэтым у мінусы занеслі паўтараймасць і аднолькавасць прагрэсу. Адзін з аўтараў бачыць у гульні моцны сіквел, які раскрываецца па меры праходжання. Аднак гульня пакутуе ад паўтаральнасці. Аднатыпныя ўзроўні, сюжэтныя моманты і тыя ж самыя дыялогі з праходжання ў праходжанні могуць адбіць жаданне вяртацца пасля некалькіх няўдалых забегаў. У мінусах адсутнасць разнастайнасці сустрэч і адчування прагрэсу. Аднак для тых, хто гатовы цярпець гэтыя недахопы, гульня прапануе захапляльны досвед. У цэлым, Knights in Tight Spaces гэта моцны прадстаўнік жанру картачных рогалікаў, які спадабаецца фанатам тактыкі і фэнтэзі. Аднак ён можа не апраўдаць чаканняў тых, хто прагне радыкальных крокаў наперад з моманту рэліза іх мінулай Fights in Tight Spaces. Гэта пацвярджаюць агляды і ў Steam, дзе хоць у гульні вельмі станоўчыя ацэнкі, але ж ёсць скаргі на інтэрфейс і слабыя дадатковыя заданні. У Беларусі даступна за $10, як і дэмка гульні. Іншыя рэгіёны – 17,5 еўра, 72 злотых ці 375 грыўняў. Звесткі інсайдераў пацвердзіліся. Activision сапраўды аднавіла вытворчасць аб'яднанага рэмейку 3-й і 4-й частак культавай серыі Tony Hawk Pro Skater. За распрацоўку адказвае студыя Iron Galaxy. У рэмейку аўтары абяцаюць не толькі абнаўленне арыгінальнага кантэнту з падцягнутай графікай і музычным суправаджэннем, але таксама новыя рэжымы, дадатковых скейтараў, свежыя лакацыі, больш складаныя трукі і многае іншае. Асобнай увагі заслугоўваюць рэжымы, у якіх геймеры могуць ствараць свае выпрабаванні і дзяліцца імі з сябрамі. Акрамя стандартнага выдання, у продажы знаходзіцца лічбавая дэлюкс-версія, якая ўключае ранні доступ за 3 дні да рэліза. Набор касметыкі, бонусныя трэкі і 2 унікальных скейтараў у асобе Doom Slayera і Ревенанта з серыі Doom. Tony Hawk Pro Skater 3+4 заяўлена для ПК і кансоляў. Гульня таксама будзе даступна па падпісцы Game Pass з дня рэліза 11 ліпеня. У Беларусі, на жаль, недасяжна. Іншыя рэгіёны 50 еўра, 215 злотых ці 2100 грыўняў. Французская студыя Dotemu, якая праславілася за кошт Streets of Rage 4 і гульні пра чарапашак-ніндзя ў стылі 90-х, анансавала Absolum. Гульня перанясе нас у фэнтэзійны свет Талама, спустошаны магічным катаклізмам. Тут пад прыгнётам сонечнага караля Азры і яго барвовага ордана група паўстанцаў пад кіраўніцтвам загадкавай і вялікай чарадзейкі Учаві кідае выклік тыраніі. Геймеры змогуць выбраць аднаго з 4 унікальных герояў і змагацца з элітнай гвардай Азры, камбінуючы ўдары традыцыйнай зброі і магію. Сярод гульнявых персанажаў сіняскурая мечніца, дворф-танк, чараўнік, а таксама спрытны загадкавы забойца. Absolum абяцаецца выйсці ў гэтым годзе на ПК, PlayStation і Nintendo Switch. Старонка з тым даступна ў Беларусі. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд і праведзены, спадзяюся, добра час. Ад усяго сэрца дзякую спонсорам з Patreon канала Руді. Вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і ўласны сайт. А за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Руді, да гульнявых навін на канале Відзік і дадатковыя ролікі на сайце Patreon. Ну і, вядома, запісваеце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч!